Віктор Бабарыка, які нядаўна выйшаў на волю пасля 5,5 гадоў зняволення, выступіў перад удзельнікамі сустрэчы і падзяліўся сваімі назіраннямі з турэмнага жыцця. Паводле яго, нават за кратамі можна было ўбачыць, што настрой людзей часта моцна адрозніваюцца ад таго, як іх спрабуе паказаць дзяржаўная прапаганда. Віктор Бабарыка таксама згадаў сваю партыю «Разам». Маўляў, разам з ёю ён думае, што можна зрабіць, каб палепшыць сітуацыю з успрыманнем беларусаў у свеце. Яшчэ ён назваў 3 асноўныя кірункі, на якіх варта сканцэнтраваць намаганні. Сярод іх далей працаваць дзеля вызвалення палітвязняў, спыніць арышты і з'яўлення новых палітычных зняволеных. І самае складанае, з ягоных словаў, пераканаць еўрапейскія ўрады, што беларусы – еўрапейская нацыя, якая няроўная рэжыму Лукашэнкі. Пра стварэнне партыі «Разам» каманда Віктара Бабарыкі абвясціла 31 жніўня 2020-го, ужо пасля яго затрымання. Мэтамі называліся правядзенне канстытуцыйнай рэформы і аб'яднанне грамадзянскіх ініцыятываў. За кароткі час было пададзена 7 тысячаў заяваў на ўступленне ў партыю. Ужо зараз з намі на відэасувязі Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк». Добрый вечар, спадар Александр, дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Прывітанне. Добрый вечар. Ну і задаемся зноўку пытаннем, што гэтая партыя «Разам» Віктара Бабарыкі мае рабіць. Яна мае рыхтавацца да нейкіх умоўных будучых выбараў у беларускі парламент, калі там зменіцца рэжым у Менску. Можа быць, яна нейкім чынам мае сабраць каманду дзеля таго, каб удзельнічаць у выбарах у каардынацыйную раду. То бок сам Віктор Бабарыка нічога гэтага не патлумачыў, аднак назваў мэты. Вы як лічыце, якая перспектыва палітычная можа быць у гэтай партыі, і чаму Віктор Бабарыка зноўку вырашыў пра яе загаварыць? Ну, сапраўды, вось уже згадывалася, што абвешчана было пра намер стварыць гэтую партыю пры канцы жніўня 2020 года. Гэта ўжо тады, калі рэжым пачаў актыўна здушваць пратэсты. І я нагадаю, тады было абнародавана паплечнікамі Бабарыкі, які сам ужо быў тамі, відэа, запісанае яшчэ да ягонага арышту. І гэта такім выглядала ўжо ў 2020 годзе фальстартам, таму што, напэўна, на пачатку быў разлік на нейкі мірны зыход гэтай кампаніі, што з боку ўладаў не будзе такой брутальнасці, і што калі нават Бабарыка не пераможа, таму што з гэтым цэнтр выбаркам лукашэнкавым зразумела, што нельга спадзявацца на нейкі сумленны падлік галасоў, то была нейкая надзея, відаць, на тое, што зарэгіструюць улады гэтую партыю, і можна будзе там у парламенцкіх выбарах удзельнічаць, ну, карацей, неяк упісацца ў палітычны ландшафт Беларусі. Але сёння гэты ландшафт выглядае выпаленым полем. Ужо тады ў 20-м гэтыя намеры выглядалі запозненымі. Ну, а сёння тым болей вялікае пытанне, таму што тады ў 20-м Бабарыка сапраўды хутка набраў папулярнасць, таму што ён працаваў на такіх палітычных неафітаў, якія раней не надта цікавіліся палітыкай, а потым вось на гэтай хвалі яны пачалі ўдзельнічаць у пратэстах і гэтак далей. Але на сённяшні дзень усё ў краіне здушана, і вялікае пытанне, ці знойдзе ён сваю аўдыторыю. І пытанне нават, як дастукацца. Ну і тое, што ён выступае ў Еўрапарламенце, таксама штрых такі да гэтай карціны, які паказвае, што цяпер галоўная апеляцыя да нейкіх еўрапейскіх і ўвогуле заходніх актараў. Працаваць у краіне сёння вельмі праблематычна. Ну і калі ён звяртаецца вось да заходніх актараў, ён паўтарае вось гэтыя асноўныя мэты, якія ставяць перад сабой аб'яднанне, гэта ці партыя «Разам», але гэтыя мэты ўжо шмат гадоў лабіюе на захадзе каманда Святланы Ціханаўскай. Вызваленне палітвязняў, спыненне рэпрэсіяў і падзяленне рэжыму Лукашэнкі ад беларусаў. Больш за тое, што ён кажа, што апошняе гэта самае цяжкое, але мне падаецца, што ў Брусэлі усе цудоўна разумеюць, што ёсць рэжым Лукашэнкі, які з'яўляецца суудзельнікам вайны ва ўкраіне і рэпрэсуе сваіх грамадзянаў. Ёсць беларусы, якія не падтрымліваюць гэтую вайну. То, спадар Александр, ну, ці гэта слушнае пытанне?
Ну, ведаеце, сапраўды, вось я прааналізаваў гэтыя тэзы, якія вы пералічылі, і выглядае на тое, што, па-першае, гэта Бабарыка ідзе ў фарватары Ціханаўскай і яе паплечнікаў, а калі ён вяртаецца ў палітыку, а мы ўжо бачым, што ў яго сур'ёзны намер вярнуцца ў палітыку, то трэба нейкую нішу сваю знаходзіць, неяк пазіцыянавацца. Пакуль што не зразумела, у чым будзе адметнасць ягонай платформы, у чым будзе адметнасць праграмы вось гэтай партыі. Ну і што тычыцца адрознення народу беларускага ад рэжыму, то гэта тэза паўтараецца рэгулярна, і я думаю, што разуменне такое ў Еўропе таксама ёсць. Іншая рэч, што вось як сапраўды на практыцы адарваць Беларусь ад Расіі, гэта самае цяжкое, і нават пытання, як не замыкаць беларусаў у дыктатуры, таму што можна адрозніваць адно ад другое, але ж пытанне ў мабільнасці, у тым, каб беларусы атрымлівалі візы, каб яны маглі ездзіць у Еўропу, як гэта было раней. А сёння, пакуль ідзе вайна, у логіцы еўрапейскіх краін, асабліва суседніх з Беларусю, пераважае так званая дамінанта секьютарызацыі, то бок разумеюць, так, беларусы гэта і Лукашенко гэта розныя рэчы, але ўсё ж таки болей надзейна адгарадзіцца нейкай жалезнай заслонай ва ўсіх сэнсах, таму што на практыцы ўсё ж таки палітычныя і вайсковыя эліты гэтых краін разглядаюць Беларусь фактычна як правінцыю Расіі, і беларускае войска як працяг войска расійскага. Як вось пераламаць гэту тэндэнцыю? Гэта вельмі цяжка. Ну і пытанне наконт таго, ў якой ступені сёння самастойны Лукашенко. Вось мы бачылі, што Трамп яго ў гэту сваю раду міру паклікаў, але дастаткова было Маскве, груба кажучы, тузануць за павадок, і нікуды ён не паляцеў да гэтага Трампа, хоць вельмі пра гэта марыў. Так што абсяг для манеўру ў яго вельмі абмежаваны. Спадар Александр, вы кажаце пра тое, што адарваць Беларусь ад Расіі гэта цяжкае пытанне, тым не менш спадар Бабарыка кажа пра тое, што ён абсалютна упэўнены, што мы можам гэта зрабіць. І кажа адначасова пра тое, што важна стварыць новую сувязь паміж Украінай і Беларуссю. Ці ён у гэтым менавіта, на ваш погляд, знаходзіць той рычаг, які дапаможа гэта зрабіць? Я думаю, што Бабарыка, па-першае, улічыў сваю няўдалую вось гэтую прэс-канферэнцыю ў Чарнігаве, а потым яшчэ на наступны дзень было інтэрв'ю з украінскім блогерам, дзе ён усё сыходзіў ад гэтага пытання, чый Крым, і ўзмацніў прэтэнзіі, нават падазрэнні з боку тых, хто ад 20-го года лічыў яго нейкім стаўленнікам Масквы. Цяпер ён, глядзіце, старанна падкрэслівае, што ён на баку Украіны, падкрэслівае, што трэба ўзмацняць сувязь паміж беларускімі дэмакратычнымі сіламі і Кіевам, і нават гэты выступ у Еўрапарламенце ў Брусэлі ён скончыў словамі «Жыве Беларусь». То бок я бачу тут пісьменную такую піяраўскую адпрацоўку вось гэтай тэмы, каб адмежавацца ад гэтай цені падазрэння, што ён нейкі прарасійскі гулец. Ну а тое, што тычыцца практычных нейкіх рэчаў, наколькі я ведаю, найперш цяпер сапраўды Кіеў ён змяніў палітыку, ён актывізаваў кантакты з беларускай апазіцыяй, але канкрэтна, наколькі я ведаю, ідуць цяпер перамовы менавіта з камандай Святланы Ціханаўскай, рыхтуецца яе візіт у Кіеў. Ён быў анансаваны падчас сустрэчы Ціханаўскай і Зяленска, і паводле маіх звестак нават можа адбыцца пры канцы гэтага месяца. На ваш погляд, гэтая супраца з офісам Ціханаўскай у Віктара Бабарыкі найбольш перспектыўна выглядае, чымся у іншых нейкіх палітычных сілаў, якія у тым ліку прысутнічалі падчас гэтага паседжання, гэтага форуму ў Еўрапарламенце? З аднаго боку, як я ўжо сказаў, перад Віктарам Бабарыкам і ягонымі паплечнікамі
стаіць задача нейкую сваю знайсці нішу, таму што паўтор вось гэтых тэзаў, якія гучаць з вуснаў Ціханаўскай, з вуснаў Паўла Латушкі, гэта не перспектыўны шлях. Трэба нейкая, каб была адметнасць у гэтай палітычнай сілы і у гэтага лідара. З іншага боку, Віктор Бабарыка бачыць прыклад некаторых апанентаў Ціханаўскай, якія вялікіх лаўраў на гэтым шляху сабе не зарабілі, таму што ў іх няма структур, акрамя амбіцый нічога няма, і мы бачым, што ён як чалавек такі дасведчаны, чалавек абачлівы, ён стараецца навесці пэўныя масты з камандай Ціханаўскай. З іншага боку, і офіс Ціханаўскай таксама правёў некалькі сустрэч, у прыватнасці дарацца Ціханаўскай Франак Вячорка з Бабарыкам менавіта пра стратэгічныя нейкія моманты ў супрацы размаўляў не так даўно ў Берліне. То бок, я нават ведаю болей трошкі, што паплечнікі Ціханаўскай думаюць над тым, як інтэграваць Бабарыку у свае структуры. Нават яны такі ўжываюць тэрмін, як рэдызайн канфігурацыі сваіх структур дзеля таго, каб нейкае там такое вартае, годнае месца знайшлося і для Бабарыкі. Таму што, канешне, яны не хочуць, каб узнік яшчэ адзін цэнтр, які б канкураваў і палемізаваў з офісам Ціханаўскай, з аб'яднаным пераходным кабінетам. Ці атрымаецца? Так, пабачым.